З адкрыццём сезона палявання дазволена здабываць дарослых самцоў лося, аленя і лані, а таксама селекцыйных жывёл гэтых відаў любога полу і ўзросту. Паляванне дазваляецца на працягу сутак. Можно во время охоты применять в качестве оружия карабины с пульной энергией более 3000 джоулей, охотничьи гладкоствольные ружья, снаряженные патронами с пулей, а также луки и арбалеты. Также продолжается охота и на дикого кабана круглогодично в связи с особенностями его изъятия. Большасць паляўнічых выконваюць прыродаахоўнае заканадаўства, але пакуль застаюцца і такія рысы паводзін, як сквапнасць. Толькі з пачатку гэтага года супрацоўнікамі Брэсцкай абласной інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету затрымана 9 браканьераў. Праваахоўнікі завялі крымінальныя справы. Канфіскавана 36 адзінак незаконнай паляўнічай зброі. Жителей Брестской области еще осталось в памяти такие факты браконьерства, как незаконная добыча зубра в Жабинковском районе, добыча оленя в количестве 2 особей в Березовском районе, а также 2 лосей в Малорицком районе. Юрий Петур, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».